Калі ўвогуле чалавек пачаў рабіць выявы? Я глыбока ўпэўнены, што першыя малюнкі былі зроблены больш за 100 тысяч год таму. Але яны проста не захаваліся, бо былі зроблены пальцам на пяску альбо палкай. І не захаваліся яны з-за дажджоў, мамантаў і суседа Васі. Занадта крохкі і неўстойлівы матэрыял. Пясок я маю на ўвазе, не палец. Таксама чалавек у які-то момант пачаў размалёўваць самога сабе, што таксама не захавалася. А калі ўжо казаць пра манументальны жывапіс, то першымі дайшоўшымі да нас сталі наскальныя малюнкі ў пячорах. І ў іх ужо ёсць тое, што яднае мастацтва тых часоў з сучасным. А менавіта чалавек пачаў выкарыстоўваць пігменты, то бок колер. Менавіта выкарыстанне розных колераў уражвае ў роспісах пячоры Альтаміра ды і іншых мезалітычных помніках. Жывапіс гэта колер. Ціцыян, Маціс ды беларуская мастачка Настасья Рыдлеўская з гэтым пагодзяцца.